Пуслік, приспявай вось так. А-а-а-а-а. Добра, а цяпер вось так. Міме мамому. Мимо маму му. Му. Я что, корова? Му. Гэта такая распелка, Буслік, любы хор яе ведае. Му. Добрый вечер, сябры! О. И вам, Буслик и няня Полина, так само. Прывітанне, Топачка. Ой, мы так захапіліся, што з гледачамі павітацца забыліся. Трэба выпраўляцца. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. А чем цікаво вы были заняты? Ой, спявали, потому что я собираюсь записаться в хор. Вот так. Ух ты, здорово! Я вырашыла Бусліку дапамагчы, а ён з распеўкі смяецца. Ну, а что я могу зрабіць, калі распевка смешная? Слухай, мимо маму, му, разумеешь? Му. Сапраўды, вельмі смешна. І нічога яна не смешная. Цікава, хто придумал гэтыя распевки? Яна развівае правільную артыкуляцыю, добрае вымаўленне, значыць. Буслік, ты ж не хочаш, каб з цябе смяяліся падчас выступлення? Я не хочу. Ну так и старайся, распявайся. Добра. Топа, давай з нами. Ну давай. 3, 4. Міме мамому. Ну ось які несур'ёзны в мяне хор. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хто придумал гэтыя распевки? А гэта я вам расказаць магу. Слухайце, даўным-даўно, а дакладней 1000 гадоў таму, жыў быў у Італіі музыкант Гвіда Дарэцца. Ён выкладаў спевы ў хоры хлопчыкаў. Буслик, як у нас с тобой. Які несур'ёзны ў мяне хор. Вы далей слухаць будзеце? Будем, рассказывай. Вось так. Хлопчыкі, як і ўсе звычайныя дзеці, не траплялі ў ноты, фальшывілі і забывалі музычныя фразы. Зноў не бы про нас. І тады кіраўнік стаў думаць, як ім дапамагчы. І придумал? Ён стварыў спецыяльную распеўку, якую назваў гімн святому Іагану. І яна аказалася самай важнай у гісторыі музыкі. Няўжо гэта мімо маму? Не, гэта была іншая распеўка. І яна паклала пачатак стварэнню нот. Ого, цікаво. Гвіда Дарэцца прыдумаў запісваць вышыню гукаў спецыяльнымі значкамі і кожнаму даў назву, каб хлопчыкі маглі чытаць музыку са старонкі. Вось малайчына які, паклапаціўся. Гімн-распеўка быў на лацінскай мове, і я яго ўвесь, па праўдзе, не запомніла. Шкода. Ну, прабачце, але ўвесь гімн запамінаць і не трэба. Трэба запомніць першыя 2 літары кожнага радка. Чаму? Бо яны далі назву першым 6 асноўным нотам. До, ре, мі, фа, соль і ля. Правільна. А сі? Зараз жа на 7 нот, ты сама мяне гэтаму вучыла. Так, нота сі у сучаснай музыцы сапраўды ёсць, але тады яе не было. Нота сі з'явілася значна пазней. І ведаеце яшчэ што? Што? Ноты тады былі квадратнымі. Няўжо? І месціліся яны не на 5 радках нотнага стану, як зараз, а на 4. Ой, як нязвыкла. Толькі праз шмат гадоў дадалі 5-й радок. А ноты сталі круглымі, і ў іх з'явіліся вось такія хвосцікі. І якія абазначаюць даўжыню гука. Во-во, малайчынка, Буслік, што запомніў. Подумаешь, теперь я запомню. Ты таксама, малайчына, Топачка. І яшчэ запомніце імя вынаходніка нотнага пісьма. Гвіда Дарэцца, знакамітага музыканта, які жыў 1000 гадоў таму. Гвіда Дарэцца. Запомнили. Дякую, няня Полинка, что рассказала столькі цікавага про ноты и про музыку. Калі ласка. Я теперь яшчэ болей стараться буду. И я. А давайте яшчэ распявацца. Давайте. І толькі тихенько. Міме мамому. А цяпер вышэй і мацней. Міме мамому. А цяпер яшчэ вышэй і мацней. Міме мамому. А цяпер нізка-нізка. А цяпер высока-высока.
А зараз міме мамому марудно-марудно. Міме мамому. Ой, плакать захотелось. А зараз хутка-хутка. Міме мамому. Молодці. Ну что, отрымался з нас хор хлопчиков? Ну, може, не хор, але дует докладно тримався. Дуэт? Дуэт? А гэта што? Гэта калі спяваюць двое. А калі трое? Тады трэ. Ой, тады няхай будзе трыа. А можа, адпачнем ужо? Стаміліся. Ну, добра. Аб'яўляецца перапынак. Што будзем рабіць? Ну што? Мульцік глядзець. Класс. Глядзім. Ну, вось і ўсё. Час развітвацца з гледачамі і працягнуць наш урок спеваў. Няня Палінка, ты нешта пераблытала. Класціся спаць. Так, але спачатку давайте прыспяваем нашу калыханку. Ну, добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добра наш маленькі і цікавых прыгожых вам сноў. Далучайцеся да нас. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі